Народные скарбы ніколи у нас не пропадут. Ад спрадвечных крыніц творчасці народнай бярэ свой віток адзін са старэйшых фальклорных калектываў нашага раёна. Народны фальклорны калектыў «Балычанка». Калектыў хутка адзначыць 45годдзе сваёй творчай дзейнасці. Сустракайце, вось яны, сапраўдныя, прыгожыя, спеўныя, працавітыя і руплівыя жанчынкі, носьбіты багатай песеннай скарбніцы фальклору, цудоўныя спявачкі, якімі па праву можа ганарыцца Смаргоншчына, кіраўнік Наталія Гізулевская. Вайбер. Я просто найду. Нет, так Вайбер, вы даете свой номер. Мариня, Мариня, чом по гаю блудиш, видать ты, Мариня, моего сына любишь, дам Возьмите вы себе на память какую-нибудь работу. Может, когда-нибудь еще придется